Эгрэгар не горшы за гештальт. Фарсануць гэтым прэтэнцыёзным германізмам любяць і тыя, хто ведае яго значэнне, і тыя, хто мае аддаленае ўяўленне. Шкаляр хатняе заданне нявыкананае можа незакрытым гештальтам абвясціць. А мне штораз, калі назіраю чые-небудзь такія маўленчыя штукарствы, згадваецца эгрэгар. Чамусьці гэтым не менш салідным, загадкавым, высокаінтэлектуальным грэцызмам ніхто не казырае, хаця яго таксама можна накласці на шмат якія сітуацыі штодзённасці і тым самым узняць сваю вартасць у вачах суразмоўцы і выпадковых сведак. Звольніўся з цяжкай нізкааплатнай працы, спыніў асіметрычны энергаабмен з дэспатычным эгрэгарам. Заблакіраваў электронны адрас, з якога табе доўга слалі спам, перакрыў непатрэбнаму эгрэгару канал падключэння да цябе. Выпадкова пазнаёміўся і пасябраваў з чалавекам, праз якога можаш мець блат у тым ці іншым не для кожнага адчыненым ведамстве, трапіў у поле ўплыву дабратворнага эгрэгару. Чаму ж такога кшталту словаблудныя канструкцыі я дагэтуль не сустракаў? Мяркую таму, што паняцце эгрэгар для масавай мяшчанскай свядомасці цяжка спасцігальнае. У параўнанні з гештальтам яно бы вышэйшая матэматыка для выпускніка базавай школы.